Работа со зваротами громадян традиционно пачалася с проведения прямой телефонной линии. А уже праз гадзіну помощник президента Анатоль Маркевич вел размову с теми, кто вырашыў сустрэцца асабіста. Першай на прыём запісалася былая супрацоўніца ганцавіцкага лясгаса. Жанчына не разумее прычыну непадаўжэння з ёй контракту, які скончыўся сёлета. Кажа, за 8 гадоў працы не атрымала ніводнага спагнання. Па словах дырэктара лясгаса, прычынай скарачэння стала адсутнасць у супрацоўніцы профільнай адукацыі. С 2017 года Валентина Владимировна работала у нас в должности лесника. Лесники у нас есть должностная инструкция, разработанная для лесников. За каждым лесником у нас закрепляется вход, который должен, за некоторыми даже там 2 входа закреплено, потому что не хватает людей, который должен выполнять какие-то функции по охране, воспроизводству, там, зашить леса. За ней вход закреплен не был по факту. И по факту она выполняла обязанности уборщика помещений. Должности лесника? Да. Такому повороту падзей Анатоль Маркевич шчыра здзівіўся. А зарплата шла по какой должности? Лесника. Лесника, Владимир Владимирович. Тоже большой вопрос. Как такое возможно было? Чаму так здарылася і хто панясе адказнасць, яшчэ належыць высветліць. А вось дапамагчы зволенай жанчыне паспрабавалі адразу, прапанавалі вакансіі. Больш таго, улічылі яе жаданне працаваць на пасадзе лесніка і знайшлі установу, дзе можна завочна вучыцца гэтай прафесіі. У меня 12 лет стажа лесного. Прорывать куда-то опять идти, с чего-то начинать заново мне бы не хотелось. Буду учиться на лесника. Мне нравится моя работа. А вось жыхарка вёскі Ганцавіча звярнулася на прыём з актуальным калектыўным пытаннем. Калі нарэшце ў іх населены пункт будзе праведзена вада? У 15-м годзе ў вёску правялі газ, а вось вады дачакацца не могуць. На основании обращения жильцов по данному вопросу, значит, объект был включен в программу «Чистая вода» и финансируем за счет займа Всемирного банка. Предприятием ЖКХ разработан проект, который прошел экспертизу. Па словах галоўнага інжынера, праект распрацаваны з улікам комплекснага падыхода. Прадугледжваецца, што вадаправод будзе весціся па горадзе за кальцоўкай па вёсцы Ганцавічы. У межах праекта і рэканструкцыя існуючага водазабора «Харчавік», а таксама будаўніцтва станцыі абезжалезвання. Па інфармацыі, атрыманай Анатоліем Маркевічам у час тэлефоннай размовы з міністрам ЖКХ, грошы менавіта на гэтыя патрэбы ў памеры $1 мільёна паступяць вясной наступнага года. Люди приходят с актуальными вопросами, которые их интересуют, которые их тревожат. И нужно вместе с нашими подразделениями, с нашими службами постараться найти рациональный выход из создавшейся ситуации. У нас это получилось сделать. Татьяна Будгусаим, Анастасия Цикун, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».